Блазнавання 2025. 26 студеня 2025 года плануецца чарговае блазнаванне. Стары блазан сам сабе абярэ ў 7-мы раз. І вы гэта ведаеце. У вас ёсць шанец пасылаць радасць фальшывай перамогі і паказаць салідарнасць беларускага народа. Як гэта зрабіць бяспечна? Усё проста. Стварыце мёртвы вораг. Калі прымушаюць, прагаласуйце датэрмінова. Калі бяспечна, ігнаруйце выбары. 26 студеня застаньцеся дома. Наведайце бацькоў, пабаўце час дома з сям'ёй. З'ездзіце на рыбалку з сябрамі, глядзіце улюбёны фільм. Схадзіце ў лазню, проста адпачніце. Пакіньце пусты горад шакалам. Хай сожрут сами себе. Ну, выборы надо сделать как праздник. Выходи! Так же достойно, как новогодние праздники. Государь ждет! Выходи! Выходи на государево веселье! Где мой народ? Где мой народ? Где мой народ?